сябры! Привітання, дівчинки і хлопчики! А де наш Нестор? Сказав, що рихтує некий сюрприз. Цікаво, який! Добрий вечір у хату, добрий вечір усім, а ось і я! Нестор, привітання! Привітання! А що це у тебе? Як що? Віфлеємська зорка! Ви що, забилися, якої завтра свято? Якої? Каляди, саме велике зимове свято! А Новий год? Ну, Новий год – це так само вельми веселе і цікаве свято. Ми зустракаємо надихід года. А на каляди, можна сказати, ми святкуємо народження нового, доброго, радосного життя. А, гэта нібы дзень нараджэння, свята для ўсіх. Правільна, лічыцца, што болі за 2000 гадоў таму ў такую ж самую ноч на небе загарэлася новая зорка. А, таму на каляды і робіць вось такую зорку. Правільна, віфлеемскую. Здорава. Неста, ты лепей во што скажы. Калі сёння ва ўсіх дзень нараджэння, значыць, трэба рабіць падарункі. Так, правільна разумееш. І якія? Што дорыць у такі дзень? Найлепшы дар – гэта нашы добрыя ўчынкі. Калі мы будзем адзін да аднаго адносіцца з любоўю і павагай і ніколі нікога не крыўдзіць, вось гэта і будзе самае сапраўднае свята. Гэта значыць, сварыцца нельга? Нельга. Зусім-зусім? Ні кропелькі. Ну, добра. Паспрабуем, Тёма? Паспрабуем. А як святкуюць каляды? Падрыхтоўка да іх пачынаецца напярэдадні вечарам. Дык гэта ж сёння! Так, прынята збірацца разам і рыхтавацца да заўтрашняга свята. Дык вы ж сабраліся, што трэба рабіць? Ну, па-першае, трэба прыбраць у пакойчыку. Мы прыбралі! Малайцы, а па-другое, увечары гатуюць прысмакі, каб заўтра ласавацца. Вось, я паклапаціўся. Ням-ням-ням-ням-ням. Сёння можна пакаштаваць? Не, Топа, ты ж чуў гэта на заўтра. О, шкада. А сёння гатуюць кутцю. Гэта такая страва зваранага зерня. З разынкамі, арэхамі, мёдам ці цукатамі. Ой-ой-ой, пахне смачненько. І кутцёй можна каштавацца сёння. Пакаштуем, пакаштуем. Ой, а Топа, як заўсёды, толькі ежа чекаць. Неправда, не толькі. Я могу про яе сёння нават і не думаць. Я ўжо, а што гэта з табой? А просто я ўжо добранька павячэраў. А раскажы, што заўтра будзе? Ну, на каляды наладжваюць кірмашы, прадстаўленні, спевы, скокі. Ух ты, я ўсё гэта вельмі люблю. І я. Але самае адметнае, гэта калядны карнавал. Навучы нас, мы таксама хочам карнавал. Добра, вось. Калі ласка. О, што гэта? Карнавальныя касцюмы. Вось гэта мядзведь, а вось гэта каза. Цур, я каза. А я і не супраць, бо кім жа мне быць як мядзведзем? А можа мы памяняцца? Добрая ідэя, дзякую, Тёма. Ну што, пераапранаемся? Пераапранаемся. Западаю, западаю. Ой, Топа, ты як сапраўды казёл. Што? Каза. Ой, ой, а ты такі мядзведь ужо, такі мядзведь, фу. Сябры, вы не забыліся, што самае галоўнае, гэта добразычлівыя адносіны. Мы ж каляды сустракаем. Не забыліся, не забыліся. Ось паслухайце, які я ветлівы. Топа, табе вельмі пасы твой касцюм. Правда? Ну, дзякуй. І табе так сама. Ну, мямехні яшчэ раз. Нестор, а ты кім будзеш? Я буду звычайным калядоўшчыкам. Буду песні спяваць, веселіцца і скакаць. Класна! І мы з табой! Ну што, калі мы гатовыя, тады бяром віфлеемскую зорку і пачынаем. Давай. Козачка, паскачы, рожкі нам пакажы. Забадаю, забадаю. Добразычлівы, Топа. Забадаю, забадаю. Ну, а зараз мішка нам паскачы, лапкамі тупачы. Я скачу, скачу, скачу. Тупачу, тупачу. Вось, малайцы. Вельмі добрая рэпетыцыя атрымалась. Ай, зараз.
театры, як выступим, як усім сподобается. Ну, усім сподобается. Ранее часу не хвалитесь, а вот завтра с раницы я еще раз порепетирую, и тогда можно идти на свято. Добро, мы будем вельми стараться. Ну, а зараз давайте отпочнем и кутей поцелкуемся. И снова проголодался. Так я ж наскакался. Тады давайте частоваться и мультфильм глядеть. Ой, давайте. Давайте. Ну что, сябры, до калядов мы подрыхтовались. Нестор, завтра ж еще одна репетиция, раница. А, так-так, Тёма, дякую, что нагадал. Треба як след отпочить. О, а давайте на развитание повинжуем усіх с надыходячим святом. Давайте, давайте. 3-4. С калядами! Доброй ночи вам, сябры. До побачення, дівчинки і хлопчики. И цікавих калядных снов. Бывайте. Теплый день отплывает за облаки, синий тень, сонный тень отползает куда далеки, сбегли зайки все в ряды, смолкли птушек голоса, и буслы гнездо сховали.